Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, нарэшце я ўжо нават не спадзяваўся, што гэта вернецца ў традыцыю, спадзяюся ў традыцыю, а ў нас у студыі Валерый Кавалеўскі. Нават не ведаю, як его зараз прадставіць. Ну тое, што былы дыпламат, гэта зразумела. Ну і цяпер ужо былы прадстаўнік па замежных справах аб'яднанага пераходнага кабінета. Ну, у пэўным сэнсе так, але ўсё ж таки не гэта павінна вызначаць чалавека, што было там. Важна тое, што робіцца сёння. Про гэта мы безумоўна паговорым яшчэ. Ну просто мне ж трэба пісаць анонсы, подводкі, мне ж трэба ведаць, як вас прадставіць. Я звярну увагу, што зараз калегі з таго ж самага Белсату вас, бяручы каментар, потым прадставілі просто былы дыпламат. Нават не ўзгадывалі пра кабінет. Гэта іх рашэнне ці ваша просьба? Я б сказаў, гэта такі пераходны перыяд, калі сапраўды захоўвалася некаторая невызначанасць таго, што будзе далей, і ну такое кампраміснае рашэнне, але гэта на той бягучы момант. Добра, а на сённяшні момант як будзе правільна вас прадстаўляць? На сённяшні дзень зараз я працую над стварэннем новай ініцыятывы, якая будзе займацца пытаннямі знешняй палітыкі. Яна будзе звацца Агенцыя еўраатлантычнае супрацоўніцтва, і фактычна яна будзе працягваць тую самую працу, што я рабіў раней у кабінеце у сферы міжнародных адносінаў для таго, каб прасоўваць беларускія нацыянальныя інтарэсы, для того, каб працаваць над тым, каб Беларусь успрымалася як незалежная суверэнная дзяржава, каб яна атрымлівала неабходную палітычную падтрымку і практычныя дзеянні ад нашых саюзнікаў у еўраатлантычным рэгіёне. Ну і сама назва ініцыятывы паказвае, куды мы хочам прыйсці з Беларусю. Менавіта ў еўраатлантычную прастору, палітычную, фінансавую, эканамічную, у сферу бяспекі. Тут вельмі шмат напрамкаў дзейнасці і супраца з нацыянальнымі ўрадамі, з міжнароднымі арганізацыямі па абодва бакі Атлантыкі. Так што вось это все зараз у працэсе нараджэння. Фармуецца гэтая ініцыятыва. Да яе далучыліся два маіх былых калегі з прадстаўніцтва па замежных справах. Яны таксама са мной сышлі з кабінета. І гэта хто? Гэта Кірыл Данько і Антон Пенькоўскі. Ну, Пенькоўска ведаем. Так, давайте тады, можа быць, гэта сапраўды вельмі цікавая тэма. Мы да яе звернемся, але паколькі ўсё ж таки вы першы раз у мяне в эфіры пасля змены свайго статуса, то я вымушаны да гэтай тэмы звярнуцца. Усё адно, тым больш, што каментароў з гэтай нагоды даволі шмат, але першым мы да яе звернемся. Я просто хочу удакладніцца, каб ну ні вы, ні я не патрапілі ну ў нейкую такую, скажем, сітуацыю, калі мы не ведаем, што казаць, як сябе паводзіць, такую незручную, скажем так. Вас нішто не стрымлівае ад таго, каб ну выказваць шчыра і адкрыта свае думкі, сваё бачанне, сваё меркаванне. Ну, я думаю, вы чалавек разумны, вы разумееце, на што я намекаю. Вы ж свой час подписывали вось гэтую так названую NDA там про а не разгалошванні, то есть гэта на вас накладае нейкія зараз абмежаванні? Не, насамрэч не асабліва, тым больш што NDA, вось гэта дамова аб неразгалошванні, якая насамрэч з'яўляецца абсолютно нормальным стандартным документам для многіх арганізацый. Я подписываў толькі ў офісе Светланы Ціхановскай, у кабінеце такого документа не было распрацавана і прынята, таму але гэта насамрэч не з'яўляецца нейкім стрымліваючым фактарам, нейкім абмежаваннем для того, каб я выказваў свае думкі, назіранні. То бок я тут адчуваю сябе досыць свабодным. Ёсць нейкія рэчы, якія з'яўляюцца часткай працоўнага працэса. Яны тычацца і маёй працы, напрыклад, з замежнымі партнёрамі. Тое, што застанецца за дужкамі, я не буду гэта агучваць, таму што ну, гэта лішняя інфармацыя, яна можа нашкодзіць справе. Тое самае ўнутраныя працэсы ў арганізацыях. Ёсць працоўныя нарады у любой структуры, дзе тыя думкі, брейнстормінгі, якія праходзяць, яны павінны заставацца ў гэтых сцянах, яны не павінны пакідаць межы тых памяшканняў. Тады давайте яшчэ раз, я ўжо разумею, што вам это ўжо можа быць нават аскоміну дзе-то набіла, але яшчэ раз ўсё ж таки ваши прычыны сыхода. Толькі давайте, можа быць, Валер, я вас попрошу па-чалавечы, вот чалавечай мовай, без вот этого вот, я цытую, з'явіліся разыходжанні ў стратэгічным бачанні шляхоў дасягнення мэтаў дэмакратычнага руху. Па-чалавечы, просто скажите.
По-паляшуцкі, по-свойму. Па-паляшуцкі будзе зусім іншая мова, але тут скажу так, што я прызвычаюся да іншых умоваў працы, да таго, як выбудоўваюцца працэсы, як яны вытрымліваюцца гэтыя працэсы, дзе я працаваў у міжнародных арганізацыях ці на дзяржаўнай службе. Все ж таки у меня ёсць свае падыходы, свае стандарты гэта, і мне хацелася б, каб гэтыя стандарты рэалізоўваліся. Былі спробы таго, каб іх, скажем так, інтэграваць у сістэму, яны не атрымаліся. То бок это я могу сказаць, што пытанне сыходу... Господар Валер, я вас попросил по-человече сказать. То есть вот хорошо, что гэта за стандарты? То есть ініцыятыўнасць, там, я не ведаю, каб не было нейкага такого... кіруючага некай увагі зверху ці што, вот якія стандарты, пра што вы конкретно кажаце? Страшнае слово калегіяльнасць пры прыняцці рашэнняў. Прыняцце рашэнняў у прынцыпе адна з такіх хібаў нашага руху у прынцыпе, і это тычыцца не толькі палітычных структур, это тое, што рашэнні вельмі часта прымаюцца вельмі доўга, іх трэба хутчэй прымаць, іх трэба хутчэй рэалізоўваць, бо яны могуць быць часткай такого ланцужка дзеянняў, якія, фактычна, калі ты не прымаеш рашэнне сёння, то фактычна спыняецца ўся праца на гэтым кірунку. Ці яна зацягваецца, ці адкладаецца, і ўрэшце мы губляем тэмп, мы губляем момант, калі рашэнні павінны быць прыняты, дзеянні павінны быць зробленыя. То есть, умоўна кажучы, вось вы прадстаўнік па замежных справах, прычым вы дыпламат, вы дасведчаны чалавек, вы разумееце, умоўна кажучы, што на нейкую падзею, якая адбылася ў свеце, дэмакратычныя сілы павінны нейкім чынам адрэагаваць, нешта зрабіць, нешта такое і вы кажаце, мы павінны гэта зрабіць. А потым пачынаецца, а гэта павінна там зацвердзіцца, а тут это павінна Ціхановская прачытаць, а тут павінен Франак Вячорка візу сваю паставіць, а іх зараз няма на месцы і гэтак далей, і потым праз месяц толькі справа даходзіць. Так? Скажем так, тое, якая культура склалася там, то якія умовы склаліся ў палітычных структурах, гэта не зусім падыходзіць мне. Я прытрымліваўся іншых падыходаў і стандартаў. Яно працуе, я адзначу адразу, і мы все гэта прызнаём, тое, што робіць офіс Святланы Ціхановскай ці аб'яднаны пераходны кабінет, яно працуе. Гэта не сказаць, што там бяздзеянне нейкае. Не, але я прытрымліваўся іншых падыходаў. У мяне былі спробы штосьці памяняць, яны не прайшлі, яны не былі падтрыманыя, таму я прыняў рашэнне пра тое, каб распачаць сваю справу. Адзначу, аднак, што гэтае рашэнне было прынятае ўжо пасля сыходу з кабінета, то бок у мяне не было загатоўкі, не было плана Б на той выпадак, калі я сыду з кабінета. Што для мяне было важна пасля нават гэтых такіх вельмі дыпламатычных, можа, не самых стройных паведамленняў для грамадскасці ці для замежных партнёраў аб маім сыходзе, тое, што я атрымаў вельмі каштоўны водгук для сябе. І гэта насамрэч раскоша ў пэўным сэнсе атрымаць водгук за 3,5 гады пра тую працу, якую я рабіў. І ў цэлым можна суміраваць так, што шкада, што ты сыходзіш, дзякуй за працу, не пакідай дэмакратычны рух, і які твой наступны будзе крок. Я гэтыя меседжы пачуў і ад беларусаў, я іх пачуў і ад замежных партнёраў. І гэта мне таксама дапамагло асэнсаваць, што за гэты час, за гэтыя гады працы створаны цэлы аб'ём, цэлае такое вымярэнне адносінаў, кантактаў, дзеянняў, нейкіх працэсаў, якія працягваюцца, праектаў, якія я абмяркоўваў, распачынаў і працягваў працаваць над імі і з беларускімі палітычнымі структурамі, грамадзянскай супольнасцю, і з замежнымі партнёрамі, міжнароднымі арганізацыямі, урадамі, парламентамі. І калі я пакіну гэтае поле, то ўсё яно можа рассыпацца, яго не застанецца. А ўсё ж такі гэтая праца, якая вялася мною ўвесь гэты час, яе трэба працягнуць. Яна мае важнае значэнне для перспектыў руху, бо міжнародная дапамога у пэўным сэнсе, у значным сэнсе, я б сказаў, дапамагае нам рухацца наперад. Я удакладню, вы сказали, что вы не згодныя з тымі падыходамі, якія ёсць. Я не один раз чуў, чытаў ад розных крытыкаў, скажем так, і офіса, і Ціхановскай, і ўсіх астатніх, што у гэтым у офісе склаўся таксама аўтарытарны падыход. То есть гэта так? Вы таксама заўважылі? За гэта стала ў тым ліку нагодай нейкая такая аўтарытарнасць у прыняцці рашэнняў?
Я могу сказать так. Я далучыўся да каманды Святланы Ціхановскай працаваць са Святланай Ціхановскай. І я прыйшоў для таго, каб прынесці свой досвед, свае кантакты, свае погляды, свае навыкі да гэтага стола. І пэўны час мне атрымлівалася гэта рабіць і да самага канца. У мне атрымалася шмат што зрабіць у гэтай справе. Але ёсць свой стыль, ёсць свая культура, ёсць свае алгарытмы прыняцця рашэнняў, якія складваюцца, якія вызначаюцца лідарам. Это значыць Святлана Ціхановскай. У той момант, калі я зразумеў, што магчыма, моя парада не заўсёды даходзіць. Магчыма, мае намаганні для того, каб памяняць нейкія існуючыя праблемы, не заўсёды прымаюцца. Ну, значит, трэба прызнаць гэтую рэальнасць і рухацца далей. А тут я для сябе адзначу таксама, што я не хацеў бы быць тым чалавекам, на якога глядзелі бы казалі, у яго пасінелі пальцы. Так ён учарапіўся ў свой фатэль, ён не хоча пакідаць, і там, не гледзячы ні на што, ён лічыць, што вось гэта апошняя справа яго жыцця, і гэта яго шанец адзіны ў жыцці. Я так не лічу. І тут я адзначу таксама ролю і важнасць грамадзянскай супольнасці беларускай пасля 20-го года і да 20-го года. Мы разумеем, што менавіта грамадзянская супольнасць і беларускі народ распачалі гэтую рэвалюцыю. Палітыкі далучыліся да гэтага. Яны як бы пачалі кіраваць гэтым працэсам, накіроўваць гэты працэс, але ўсё ж такі важнасць і каштоўнасць грамадзянскай супольнасці ў цэлым яна вельмі значная. Мы ўсе гэта прызнаем, таму многія людзі робяць вельмі шмат важнай працы па-за межамі аб'яднанага пераходнага кабінета ці ОСТ, ці Коордынацыйнай рады, і гэта таксама трэба прызнаваць. Таму я тут не бачу ніякіх праблем з тым, каб памяняць сваю ту сутнасць, свой статус з прыналежнасці да кабінета да грамадзянскай супольнасці. Ну, я таксама не бачу, хотя я думаю, что вы ўсе чыталі каментары под вашим допісам, калі вы заявілі пра свой сыход, дзе ўсе шмат хто выказваў шкадаванні того, что вы пакідаеце гэтую, назовем умоўна пасаду, хотя это не пасада, конечно, але тым не менш. Я удакладнюсь, то есть з-за чаго? Тому что шмат мы разоў чулі про тое, что Ціхановскай кіруюць, там ёй укладаюць у галаву нейкія думкі, там умоўна, там той же самы Вячорка, но ён пастаянна на виду, так это вот доктор зло у вачах пэўных людзей, але там і той же самы Добравольскія, там ці яшчэ нейкія людзі. А зараз, сыходзячы з вашых слоў, я разумею, што ёсць свая, умоўна кажучы, бачанне, сіла волі і ўсё астатняе у Святланы Ціхановскай. Это яна прымае рашэнні, ці не слухае вас і вас у тым ліку. Вот как бы нема таго, што гэта уплыў, гэта яна там, а яна сапраўды. Ну, я не могу тут казаць за Святлану Ціхановскую, і я не з'яўляюся сведкамі ўсіх яе размоў з дарадцамі ці людзьмі, з якімі яна абмяркоўвае бягучую праблематыку. Таму лепш пытанне скіраваць да яе. У мяне была магчымасць наўпрост працаваць са Святланай Ціхановскай. Я вельмі ўдзячны ёй за гэтую магчымасць, што яна дазволіла мне адстойваць правы беларускага народа, нацыянальныя інтарэсы Беларусі праз гэты перыяд. Вось, але я далучаўся да гэтай каманды, да гэтых высілкаў. Гэта быў мой свабодны выбор, і тое, што я сышоў з кабінета, это таксама мой свабодны выбор. Я цаню магчымасць таго, што мы можам рабіць свае ўласныя рашэнні, сыходзячы са свайго разумення сітуацыі, беручы нейкія рызыкі, ад чагосьці адмаўляючыся, ну, але тым не менш працягваючы рух наперад. Вожык Патрыёт пытаецца, ці не шкадуе Валер аб сваім рашэнні сысці на фоне таго, як актывізаваўся рэжым у знешнепалітычнай дзейнасці, а яшчэ і з Парыжам у іх камунікацыя невядома пра што. Ці было пра гэта вядома раней? Ну, тут два пытанні. Першае, ўсё ж такі, вот на фоне таго, што вы ж як чалавек дасведчаны маглі б неяк зараз супрацьстаяць, можа быць, вот гэтым актывізацыі. Я планую займацца менавіта гэтай працай. Тое, што рэжым актывізаваў свае знешнепалітычныя намаганні, гэта было заўважна даўно. Нават пры алейніку былі пэўныя ўжо прыкметы гэтага. Канешне, з новым міністрам замежных спраў Лукашэнкі гэтая праца пойдзе яшчэ больш актыўна, ведаючы яго асабіста, яго стыль працы, яго стаўленне да дыпламатыі. Я разумею, што гэты выклік будзе ўзмацняцца. Я не намераны пакідаць гэтае поле, наадварот, я
хочу рабіць нейкія новыя крокі, нейкія новыя захады для того, каб быць больш эфектыўным у супрацьдзеянні гэтай знешняй палітыцы Лукашэнкі. Дарэчы, вот ну как бы інфармацыя про тое, што нібыта ідуць нейкія там сакрэтныя, ну ці не публічныя перамовы паміж Мінскам і Парыжам. Это сапраўды так? Вот якая інфармацыя? У мяне такой інфармацыі няма. Добра, яшчэ одно, вот гэта ваше рашэнне, безумоўна, але таксама, я думаю, вы чулі про гэта, чыталі, было шмат чутак, разваг про тое, што ну нейкім чынам, скажем так, вы прайгралі вайну бюрократычную там ці якую з латушку, вот што маўляў ён нейкім чынам вас не ведаю, як правильно сказать слово падабраць, ну карацей кажучы, не сышліся вы характарамі і ён ўсё ж таки стварыў такія умовы, што вы вырашылі сысці, каб не ствараць канфліктаў. Было такое? У нас было мінімальнае перасячэнне па працы насамрэч з латушкам, і ён робіць сваю працу, я раблю сваю працу. Скажем так, у гэтым кантэксце я могу сказаць, што тое, што мяне трохі насцярожвала і працягвае насцярожваць, это такая досыць уяўная палітызацыя некаторых працэсаў у кабінеце, у Коордынацыйнай радзе, у прынцыпе у гэтым поле. І гэтая палітызацыя, яна насамрэч можа адбівацца не самым лепшым чынам на практычным баку дзейнасці тых структур, якія павінны быць выканаўчымі. Ну, у прыватнасці, калі мы кажам пра аб'яднаны пераходны кабінет. Гэтая палітызацыя, в прынцыпе, яна правільная для палітыкі, то бок палітыкі імкнуцца да сваіх мэтаў, але часам я бачу, што ёсць забеганне наперад, замест таго, каб рабіць практычную працу сёння, ёсць спробы выбудаваць нейкія палітычныя сілы, там умацаваць свае пазіцыі. Гэта вельмі шмат на сённяшні дзень, але вяртаючыся да галоўнага пытання, не, конечно, не. То бок я працаваў не на латушку, я працаваў са Святланай Ціханаўскай, і мае адносіны і маё знаходжанне ў кабінеце вызначалася менавіта тым, як у мяне складваюцца адносіны з лідарам і з кіраўніцай кабінета. Калі я адчуў, што ёсць пэўнае абмежаванне, бар'ер у тым, што я магу робіць, як я магу рабіць, як я магу рэалізоўваць сваё бачанне, то зразумеўшы, што мне не атрымліваецца нейкія змены ажыццявіць, то я палічыў правільным сысці з кабінета, тым больш, што Святлана Ціханаўская таксама заслугоўвае чалавека, які падзяляе яе падыходы, падзяляе яе культуру і з'яўляецца тым выканаўцам, на якога яна можа разлічваць у любой сітуацыі. То есть тым выканаўцаў, які пагодзяцца на працаваць у такіх умовах аўтарытарнага кіравання. Зноў жа, я не буду даваць гэтаму такое вызначэнне. Я вас еще правакую, каб вы больш шчыра адказалі. Я адказваю абсолютна шчыра. Але я не думаю, што тут будзе дапамагаць, калі мы будзем вешаць нейкія канкрэтныя тэрміны, нейкія ярлыкі, якія могуць насамрэч не да канца карэктна апісваць сітуацыю. Пишуць вам: у любым выпадку вітаем спадара Кавалеўскага, не ўцёк, не знік, тут жывы-здаровы, капатель картохі. Спадар Валер, трохі адпачніце і павяртайцеся назад. Як уже зразумеў, і як вось спадар Валер сказаў, вяртацца назад ён не плануе, тым больш што распачынае сваю уласную ініцыятыву, свой праект, пра яго мы яшчэ пагаворым. Я яшчэ адно вярнусь, яшчэ адна была такое канспіралагічнае тлумачэнне вашага сыхода, што, маўляў, праваліўся праект пашпарта Новай Беларусі, ну і вы вырашылі такім чынам, ну как бы сысці, вот паказаць, што ну да, не атрымалася, я горда сыходжу, прызнаю сваю віну ў гэтым. Ну, я скажу так, што праектам пашпарта займаўся не толькі я. Актыўна гэтым займаўся і офіс Святланы Ціханаўскай. Фактычна ўсе рашэнні па гэтым праекце прымаліся менавіта там. Была створана праектная група, у якую увайшлі розныя людзі. Я там быў не толькі адзін. Я рабіў працу па выбудоўванні вось гэтай бачання, як рухацца далей з гэтым праектам. Распрацаваныя алгарытмы таго, як павінен працаваць орган выдачы, якім чынам будзе ажыццявляцца
ажыццяўляцца праца по прызнанню этого пашпарта. Былі падабраныя спецыялісты, кандыдаты на тэхнічныя напрамкі, і на сённяшні дзень няма ніякіх аб'ектыўных прычынаў для того, каб спыняць гэты праект. Ён застаецца складаным, ён застаецца рызыкоўным, і ніхто не можа на сённяшні дзень гарантаваць, што гэта будзе абсалютны поспех, што прызнанне прыйдзе хутка, але тым не менш сам па сабе праект мае ўсе шансы на тое, каб рэалізоўвацца далей і дасягнуць поспеху. Таксама чуў такое меркаванне, што адна з прычынаў, ну скажем так, не правала проекта, а тое, што ён как бы затармазіўся і не ідзе, можа быть, так хутка, як мог бы ісці у публічнасці. Калі б не выносілі вот гэта ўсё на публіку, кожны крок, кожнае ўсё, што робіцца, а гэтак далей, а ціха, не публічна давялі да нейкага там сур'ёзнага этапу гэты праект, а потым толькі сказалі, было б лепей. Я думаю, што публічнасць сапраўды магло быць трохі менш, бо гэта стварыла і пэўныя чаканні, і ціск з боку грамадскасці, але адмовіцца ад публічнасці цалкам было немагчыма. Это фактычна мы гаворым пра стварэнне дзяржаўнага інструмента. Дакументацыя насельніцтва, грамадзян Беларусі, гэта тая функцыя, якая прыналежыць дзяржаве. Мы бачым, што на сённяшні дзень Лукашенко адмовіўся выконваць свае гэтыя абавязальніцтвы перад людзьмі, болей за тое ён выкарыстоўвае гэта для рэпрэсій супраць людзей. Наш абавязак быў, калі мы рэагавалі на заклік з боку беларусаў, што мы павінны перахапіць гэтую функцыю, што мы павінны рабіць гэта для людзей. І у дзяржаўных структурах, у грамадскім сектары абавязкова трэба інфармаваць людзей пра тое, што мы робім для вырашэння канкрэтных праблем. Праблемы з пашпартамі пачаліся яшчэ да 22-го года, калі пачалася агрэсія. Гэтая праблема была на відавоку, людзі прыходзілі, грукаліся да Святланы Ціхановскай, фактычна патрабавалі таго, каб было знойдзена такое рашэнне. Ну вось мы пайшлі па гэтым шляху. Магчыма, гэта інфармацыя магло быць трошкі менш, яна магла быць лімітаванай, але праблемы з развіццём гэтага праекта, такое запаволенае развіццё гэтага праекта, яны хутчэй тычыліся адсутнасці досведа, адсутнасці рэсурсаў, адсутнасці людзей, якія гатовыя былі прыйсці і ўзначаліць сам орган выдачы. Гэтыя пытанні вырашаюцца на сённяшні дзень, то бок прагрэс, я чакаю, што ён ўсё ж такі будзе і найбліжэйшым часам. Ну, але хто канкрэтна узваліў вось гэтую ношу на сябе? Я разумею, што не адзін чалавек гэта ўсё робіць, так, як і вы не адзін рабілі, але асноўны, так бы мовіць, цяжар ляжаў на вас. У дадзеным выпадку ён на кім ляжыць? Зараз гэта офіс Святланы Ціхановскай, які становіцца такім, і ўжо стаў фактычна ад сакавіка гэтага года такім больш вядучым органам. Владимир Аркадьевич Остапенко, як выконваючы абавязкі прадстаўніка па замежных справах у кабінеце, ён таксама будзе, я так мяркую, часткай гэтых намаганняў, таму што будзе весціся пра міжнароднае прызнанне, а гэта ўжо функцыя менавіта кабінета. Таму это, як і раней, гэта будзе супольнае дзеянне з розных структур. Ну, але тым не менш, я так бачу, што ў большай ступені офіс Святланы Ціхановскай на сённяшні дзень прымае рашэнні па гэтым праекце. Добра, не буду больш вас мучаць. Я маю на ўвазе вот гэтай тэмай. Калі пераходзіць да іншых пытанняў, дакладней вяртаючыся да сённяшніх вашых ініцыятыў, дарога пытаецца. Каго з асобаў і з ініцыятыў з цяперашніх беларускіх дэмакратычных сіл спадар Валер бачыць будучымі партнёрамі для сваёй ініцыятывы, а каго катэгарычна не? Я б нікога не адкідаў, это дакладна. Бок вельмі шмат можна вучыцца у людзей, з якімі розныя пункты гледжання, з якімі ёсць разыходжанні ў стылях і падыходах. Канешне, я адкрыты да таго, каб супрацоўнічаць на партнёрскіх падставах і з кабінетам, і з офісам Святланы Ціхановскай, і з Каардынацыйнай радай, усімі тымі структурамі, якія тым ці іншым чынам займаюцца знешняй палітычнай дзейнасцю, ці міжнароднай дзейнасцю, не абавязкова палітычнай, але вельмі шмат працы на гэтым напрамку. І тут патрэбная супольнасць у дзеяннях, трэба каардынавацца, трэба адзін аднаму дапамагаць. Давайте вернемся яшчэ да вашай ініцыятывы. То есть вы калі сыходзілі, вы сказалі, што яшчэ не было ніякіх канкрэтных планаў. Як нарадзілася ідэя? Вось менавіта водгук ад беларусаў, ад замежных партнёраў, ён і дапамог прыйсці да гэтай ідэі. Бо скажу так, на момант сыходу з кабінета быў настрой такі, што
Здорово. Можна я пераб'юка, бо 2 разы думаў гэтую пытанне задаць, і вы мяне сваімі словамі как бы адводзілі у бок. Усё ж таки, вот мы буквально там за тыдзень ці за колькі з вами бачыліся, рабілі эфір перад тым, вот як это рашэнне вы абвесцілі пра яго. Ну і, як кажуць, нішто не прадвішчала беды. І раптам нешта адбылося, вот нешта канкрэтнае, некае словы, спрэчкі, дыскусіі, там ці яшчэ што вот было прынята такое рашэнне. Ну, гэта, па-першае, не бяда. Па-другое, сапраўды былі рэчы, якія сталі, скажем так, канчатковай кропкай у гэтай размове. Я не буду іх зараз прыводзіць, але тым не менш. Былі канкрэтныя рэчы, рашэнні ці не рашэнні, якія, скажем так, для мяне ўжо былі канчатковым пунктам у гэтым падарожжы. Вось, але вяртаючыся да галоўнага пытання, сапраўды, калі я прымаў гэтае рашэнне, то у мяне не было разумення таго, што будзе далей, які будзе наступны крок, і гэта магло сапраўды скончыцца тым, што я мог просто, скажем так, закрыць гэтую кнігу і ісці далей. Ну, але тым не менш, менавіта гэты водгук такі даволі шчыры. Конечно, я бачыў крытычныя нейкія выказванні на свой адрес, і гэта таксама нармальна, і таксама каштоўна. Але гэты водгук мне дапамог зразумець сваё месца вось у гэтай архітэктуры, у гэтым ландшафце палітычным і грамадскім. Я зразумеў таксама, звяртаючыся да самого сябе, там, што будзе з тымі напрацоўкамі, якія былі зроблены мною за гэты час. Бо можна казаць пра кантакты, вельмі шырокія кантакты, іх тысячы, насамрэч, за гэты час. Але складваліся адносіны. І гэта значна больш каштоўна, і значна больш складана выбудоўваць адносіны. На гэта сыходзяць не тыдні і не месяцы, годы. Гэтыя адносіны становяцца той умовай, якая забяспечвае эфектыўнасць у працы. Бо табе давяраюць, ты давяраеш гэтым людзям, ёсць інфармацыйны абмен, ёсць і разуменне таго, як дзейнічаць, што трэба рабіць, як хутка трэба гэта рабіць. Гэта каштоўна. Калі мяне выдзернуць з гэтай ўсёй канструкцыі, то сама эта канструкцыя можа знікнуць. І гэта тое, што на сённяшні дзень вельмі важна для дэмакратычнага руху. Але тым не менш, вот можна ўсё ж таки на прыкладзе канкрэтным, у чым будзе по выніку ваша праца выяўляцца. То есть я разумею аналітычныя там цэнтры, якія как бы можа быць там, ну як той же самы Шрайбман рыхтуе нейкія аналізы і для амбасадаў, і для урадаў, і для ўсяго іншага. Там ёсць іншыя такія нейкія, ну больш-менш паліталагічныя, можа, цэнтры. Вот вы, вот канкрэтна, вот можна сказаць, вот я зараз працую над гэтым, што по выніку вот будзе вот выглядаць вот так. Ну, я скажу так, і аналіз, і інфармаванне – гэта неад'емныя часткі любой працы на міжнародным кірунку. Я б хацеў все ж таки, каб гэта была не просто аналітычная структура, а каб гэта была практычная структура, каб яна займалася справай. Нашая задача памяняць успрыняцце Беларусі з сатэліта Расіі, такой напаўакупаванай ці напалову ўжо ўвабранай у склад Расіі краіны, у суб'екта міжнароднага права, незалежнай суверэннай краіны, дзе суверэнітэт прыналежыць не Лукашэнку, а прыналежыць беларускаму народу, і гэта павінна паважацца. І тое, што Беларусь з'яўляецца часткай еўрапейскай сям'і, таксама трэба гэта яшчэ даводзіць. Трэба настойваць на тым, каб нашыя партнёры, палітыкі, эксперты, дыпламаты, каб яны мянялі гэта ўяўленне пра Беларусь. Гэта дапаможа нам і сёння для того, каб дамагчыся выніку ў абароне незалежнасці Беларусі і вызваленне Беларусі ад дыктатуры. Гэта дапаможа нам заўтра, калі будзе новая знешняя палітыка, калі нам трэба будзе працаваць ужо над інтэграцыяй Беларусі ў еўрапейскую супольнасць, у еўрапейскі звяз, але таксама і ў еўраатлантычную прастору, бо гэта ўключае ў сябе не толькі еўразвяз, а таксама і Паўночную Амерыку, таксама Великабрытанію. Гэта тое месца, дзе Беларусь зможа правільна і эфектыўна і паспяхова развівацца па ўсіх напрамках, і як грамадства, як і нацыянальная супольнасць, захоўваючы сваю нацыянальную ідэнтычнасць, развіваючы свой эканамічны патэнцыял, але таксама захоўваючы бяспеку ад тых знешніх пагрозаў, якія мы бачым кожны дзень.
тым не менш ваша ініцыятыва гэта будзе цалкам такая незалежная структура, ці яна будзе, скажем так, шчыльна супрацоўнічаць з тым же самым офісам, з кабінетам ці з якімі іншымі канкрэтнымі структурамі? Одно другому не перашкода, абсолютно можна заставацца незалежнымі, але пры гэтым супрацоўнічаць шчыльна і з грамадзянскімі структурамі, і з офісам, і з кабінетам. Гэта пытанне для перамоваў, для абмеркавання з партнёрамі. Я да гэта адкрыты, я ведаю, што тая праца, якую я гатовы рабіць, яна вельмі патрэбна для ўсіх. Ну, але ўжо былі нейкія там, скажем, размовы з тым же самым там кабінетам, з вашим вот пераемнікам, з Остапенко там, ці можа быць з офісам, што мы будзем рабіць вось гэты кавалак працы. Яна кажа, да, добро, мы вот толькі за. Не, таких размоў яшчэ не было, і тут я павінен зрабіць сваю хатнюю працу над, скажем, стварэннем самой ініцыятывы, прапісваннем канцэпцыі таго, чым я буду займацца, якія будуць задачы, якія будуць мэты. Да гэтай размовы трэба падысці падрыхтаваным, гэтая падрыхтоўка зараз ідзе. Так, Алекс Маркин пишет: Ковалевский ушел из-за работы за спиной кабинета, потому что с МИТ-РБ контактируют международные органы, условия, короче, заблытано. Ну что, я так не думаю, что Ковалевский уже там нечто за спиной офиса, кабинета ці яшчэ кого-нибудь рабіў нейкія там свае яшчэ справы. Так як я разумею гэтае пытанне, што вось пачаліся гэтыя нейкія дыалогі, кантакты паміж замежнымі партнёрамі і рэжымам Лукашэнкі, і што гэта мяне нібыта адпугнула ад гэтай працы. Не, конечно, не. І больш за тое, я рэаліст, і мы бачылі ўсе, як развіваліся палітычныя крызісы ў Беларусі да 2020 года, што сапраўды такія кантакты аднаўляліся, што здымаліся абмежаванні, здымаліся санкцыі, і зноў надыходзілі нейкія перыяды нармалізацыі адносінаў з рэжымам. Я разумею, што існуе такая рызыка і сёння, болей за тое, можна быць упэўненым тым, што пэўныя кантакты захоўваюцца на дыпламатычным узроўні, магчыма, не на палітычным узроўні, але тым не менш яны захоўваюцца. Бакі вывучаюць адзін аднаго, вывучаюць дзеянні, позиции. Все ж таки Беларусь вельмі важная для рэгіянальнай бяспекі. На сённяшні дзень рэжым Лукашэнкі адыграў сваю вельмі негатыўную ролю у тым, как распачаць агрэсію супраць Украіны, каб распачаць міграцыйны крызіс. Ну, в прынцыпе, стварыў вельмі шмат нагодаў для занепакоенасці нашых суседзяў. І да іх будуць прыходзіць, да іх будуць з пытаннямі прыходзіць. Там, што вы робіце, якія ў вас планы? Там, ці не варта вярнуцца ў сістэму міжнароднага права і выконваць свае абавязальніцтвы там па ўсіх пунктах, у тым ліку ў міжнароднай бяспецы. Таму такія пытанні, такія кантакты, яны будуць захоўвацца. Паглядзім, як яны будуць развівацца. Я разумею, што на сённяшні дзень тая кадравая камбінацыя, якая правернутая была Лукашэнкам за апошнія некалькі дзён, прызначэнне новага міністра замежных спраў, прызначэнне Пяткевіч, новага кіраўніка адміністрацыі. Гэта ўсё такія немалаважныя рэчы. Яны ствараюць новы кантэкст, новы такі даволі эфектыўны кулак у дзейнасці рэжыма. Гэта трэба ўлічваць, трэба быць рэалістамі у тым, што дзеянні рэжыма у спробах нармалізаваць сябе ў вачах міжнароднай супольнасці будуць працягвацца перад 25 годам. І паралельна будуць спробы забіраць легітымнасць, прызнанне у Святланы Ціхановскай і ўвогуле у дэмакратычнага руху. То бок гэтыя выклікі мне абсолютна ясныя. З імі трэба працаваць, але яны не безнадзейныя. Але што можа змяніць у этой сітуацыі вот это новае прызначэнне, калі той же самы Рыжыченко пайшоў на пасаду міністра з заданнем працягваць чысткі ў міністэрстве? Я думаю, что там заданняў значна больш. Ёсць мандат ад Лукашэнкі. Я асабіста ведаю Максіма Рыжанкова, досыць даўно мы з ім працавалі і шмат камунікавалі. І я думаю, што ён падышоў да гэтага моманту добра падрыхтаваным. В прынцыпе, для мяне было заўсёды відавочна, што ён хацеў бы заняць гэтую пазіцыю, гэтую пасаду міністра. І думаю, што вось за тыя месяцы, пакуль ён быў выконваючым абавязкі кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі, то ён добра падрыхтаваўся да гэтага моманту, таму я чакаю такі досыць актыўных дзеянняў з яго боку. Калі ўжо закранулі гэтую тэму, візіт у Кітай, гэта сапраўды такое адметнае
сітуацыя склалася, ці это нормально і звычайна так і рабілася? Я думаю, это абсолютно нормально ў фармаце адносінаў, двухбаковых адносінаў паміж Лукашэнкам і Кітаем. Тут мы бачым, што ёсць такі пэўны збег абставінаў, гэта і далучэнне да шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва, гэта і кітайскія, беларуска-кітайскія вучэнні на тэрыторыі Беларусі фактычна перад мяжой з НАТО. Гэта і візіт Рыжанкова ў Кітай. То бок гэта такія рэчы, якія паказваюць інтэнсіўнасць аб'ём адносінаў паміж Кітаем і Беларусю, але разам з тым тут не варта казаць пра тое, што гэта сапраўды выхад на нейкі якасна новы ўзровень. Все ж таки это розныя абсолютно краіны і інтарэсы ў іх вельмі розныя. Кітай паводзіць сябе, яны іграюць у шахматы у доўгатэрміновай перспектыве. Лукашенко больш сітуатыўны і такі транзакцыйны, то бок яму сёння б ноч прастаяць ды дзень прытрымацца. Гэта, в прынцыпе, вся яго палітыка апошніх гадоў. Але паглядзім, якім чынам будзе новы міністр выбудоўваць гэтую палітыку. Вожык патрыёт актыўны, сочыць за вами конкретно, тому что Валер раней казаў, что выборы 25-го года гэта менавіта для беларусаў у краіне і трэба нешта рабіць менавіта унутры. Як ён бачыць магчымыя дзеянні і ці не па гэтым пытанні таксама былі разыходжанні? Я про гэта казаў у сваім паведамленні аб сыходзе з кабінета, што лічу, што увага павінна накіроўвацца найперш на працу з беларусамі у Беларусі у дэмакратычным поле. Лічу, што зараз шмат вакуума у гэтых месцах, дзе трэба было б рабіць больш. Калі казаць пра выбары менавіта 25-го года, то я, канешне, выступаў за тое, каб гэты сцэнар быў больш актыўным, больш такі працаваць на разбурэнне любых сцэнароў Лукашэнкі, не дазваляць яму правесці такую самую кампанію, як была ў 24-м годзе па выбарах у парламент. Фактычна ніякім чынам не атрымалася дэмакратычнаму руху паўплываць ці перашкодзіць тым планам, якія рэалізоўваліся Лукашэнкам. Таму гэта быў добры урок. Ён быў не такім дарагім, як можа падацца, але ён нам даў магчымасць падумаць пра то, якім чынам рыхтавацца до 25-го года, каб не дазволіць Лукашэнку рэалізаваць свой ідэальны аптымальны сцэнар. А у нас ёсць магчымасці? Конечно, ёсць магчымасці, трэба іх шукаць, трэба іх ствараць. Гэта таксама Чакайце, ёсць ці трэба іх шукаць? Нішто не з'явіцца просто само по сабе. Там яно не зваліцца з неба, ці мы не прыйдзем і знойдзем на сваім стале сцэнар пераменаў, том, як гэта трэба рабіць. Гэтаму трэба надаваць увагу, трэба працаваць сярод сваіх найперш. Я тут таксама, это можа трохі выглядае супярэчліва для мяне, як чалавека, які адказны за міжнародную палітыку, казаць пра тое, што трэба больш увагі ўнутранай палітыцы. Але я разумею, што легітымнасць дэмакратычнага руху найперш грунтуецца на унутры палітычнай дынаміцы. Гэта было ў 20-м годзе, калі пратэсты фактычна надалі гэты імпульс міжнароднаму прызнанню і пасля забяспечвалі вось гэтай энергіяй, гэтае прызнанне і дагэтуль. Але мы разумеем, што нашыя замежныя партнёры таксама уважліва сочаць за сітуацыяй. І для іх таксама важна бачыць, што гэты працэс працягваецца, што ён не спыніўся, што людзі сапраўды па-ранейшаму нацэлены на тое, каб у Беларусі былі дэмакратычныя перамены. Я думаю, што мы ўклалі вельмі шмат часу, энергіі у міжнародную працу. Трэба цяпер больш укладваць часу, энергіі нашых інтэлектуальных здольнасцяў у тое, каб памяняць унутрыпалітычную працу. Атрымліваецца, што у прынцыпе асноўныя структуры, лідары, яны рэальна бачаць, што яны на дадзены момант не маюць ніякага ўплыву на сітуацыю ўнутры краіны і вырашылі не замарочвацца, не шукаць нейкіх такіх уяўных магчымасцяў паўплываць, а сканцэнтравацца менавіта на міжнародным трэку. Я скажу так, не ацэньваючы гэтае сцвярджэнне, я скажу, што паўтару свае словы, што трэба больш працаваць па ўнутрыпалітычнай праблематыцы з беларускім грамадствам, з беларускімі палітычнымі структурамі.
мы все разумеем, колькі б нас не падтрымлівалі амерыканцы, брытанцы, французы, немцы, палякі ці літоўцы, все адно это перамены ў Беларусі яны магчымыя толькі рукамі і воляй і энергіяй саміх беларусаў. І это все трэба знаходзіць новыя формы, трэба слухаць людзей. З замежнікамі працаваць, я б сказаў, прасцей, таму што нас падтрымліваюць, нас прыслухоўваюцца, конечно, не так проста дамагацца вынікаў у гэтай працы, але все ж таки менавіта беларусы з'яўляецца той сілай, якая здольная прынесці перамены ў нашай краіне. З імі складана працаваць, бо тут шмат болю, тут шмат стратаў, тут шмат крытыкі, але тым не менш трэба знаходзіць сілы, час для таго, каб працаваць менавіта з беларусамі. Вось так вот, бачите, вучыцеся, сапраўдны дыпламат пагадзіўся з маімі словамі, але зрабіў выгляд, што абсалютна не пагадзіўся, а вот сказаў нібыта вот сваю тэзу. Эти загадка усмехается. Я процягну на завершэнне нашай размовы уже калі ўсё ж таки мы говорим про Беларусь унутры, ситуация с палітвязнямі і вот это рашэнне по вызваленні палітвязняў. Что вам бачыцца прычынай гэтага, ці можна разлічваць, што гэта толькі першы крок на шляху, і ваше бачанне, вот самое галоўнае, як мусяць сябе ў гэтай сітуацыі паводзіць дэмакратычныя сілы. Мы учора размаўлялі з Тацянай Хоміч з гэтай нагоды, і яна вельмі часта з гэтай нагоды ўжывала слова асцярожна і не нашкодзіць. Так. Вот я абсолютно падзяляю гэты падыход і ад Тацяны Хоміч, і ад Ольгі Гарбуновай. Тут яны з'яўляюцца лідарамі ў пытаннях вызвалення палітычных зняволеных, і я гэта больш звязваю ўсё ж таки з падрыхтоўкай да 25-го года. Я звязваю гэта з прыходам Максіма Рыжанкова, я звязваю гэта з сустрэчай з генеральным сакратаром ААН Гутэрышам, якая адбылася фактычна ў той самы час, калі вызваляліся людзі. На такія размовы трэба прыходзіць з чымсьці ў руках. І это тое, што Лукашенко мог прынесці. Калі вы бачылі заяву Гутэрыша па выніках гэтай сустрэчы, то вы маглі б звярнуць увагу, што ўпершыню генсек ААН вось так выказаўся наўпрост пра крызіс у Беларусі, узгадаў пры гэтым і катастрофу з правамі чалавека і рэпрэсіі, і узгадаў таксама саўдзел фактычна рэжыма Лукашенко ў вайне, у агрэсіі супраць Украіны. А такога раней не было. Не было такого, Рыжанков уже сказаў, не было такого. Да, для Рыжанкова такого не было. Тут я таксама яго раскрытыкаваў, конечно, бо это неправільна з дыпламатычнай практыкі так сябе паводзіць, абвяргаць словы сваіх суразмоўцаў. Але я могу сказаць, што вось гэтыя заявы Гутэрыша, яны таксама, дакладней прэс-паведамленне ад Гутэрыша, яно не адбылося на роўным месцы, яно не адбылося просто так. За гэтым стаіць вельмі шмат працы і не адзін месяц для таго, каб дамагчыся, што генеральный сакратар ААН падымае публічна праблему з рэпрэсіямі ў Беларусі, што ён звяртае увагу, што крызіс у Беларусі не толькі праваабарончы, не толькі з правамі чалавека, а што ён таксама ўключае ў сябе вельмі важны складнік, што рэжым Лукашэнкі стаў пагрозай міжнароднаму міру і бяспекі. Таму я звязваю ўсё ж таки вызваленне палітычных зняволеных менавіта з міжнародным складнікам. Сам па сабе Лукашенко гатоў так ісці да бясконцасці, каб у яго там былі сотні тысячы людзей у закладніках. Але для таго, каб рыхтаваць глебу да 25-го года, да выбараў, яму трэба рабіць нейкія станоўчыя крокі. Я не выключаю, што такія крокі працягнуцца. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу сённяшнюю размову. Закончу каментаром ад гледача пад нікам Барыс Драздоўскі, які піша: дзякую спадару Кавалеўскаму за такую файную нашу беларускую мову. Зычу пану далейшай плённай працы на карысць радзіме. Ну а я спадзяюся, што спадар Валер будзе таксама з'яўляцца ў нашай студыі. Праўда, цяпер ужо у якасці, я так разумею, палітычнага аналітыка, можа быць, аглядальніка, ці вот як кіраўніка арганізацыі, кіраўніка, ну як жа ж без кіраўніка, это понятно, кіраўніка арганізацыі і аглядальніка, і будзем з ім абмяркоўваць розныя цікавыя, а можа ён разам з іншымі цікавымі экспертамі кшталту Розы Тарарбекавай альбо Александра Фрыдмана стане нашим пастаянным аглядальнікам нас на хвалях Еўрарадыё. Дзякуй вялікі, спадар Валер. Таксама зычу вам далейшай плённай працы і падтрымліваю словы про тое, што добра, што не зніклі, не ўцяклі, а застаецеся разам з намі і з Беларусю. Жыве Беларусь! Жыве вечна!